Добрага ранку, сябры. Салют, Кася. Прывітанне. Лесік, паглядзі на мяне уважліва. Ну, здаецца, ўсё ў парадку. А што такое? А хіба ты не бачыш? Звычайны нос, вушы, вочы. Ой, іншая справа ў прынцэс. Усё незвычайнае. І прычоска, і строі. Вось бы мне хоць адзін дзянёк пабыць прынцэсай. Вось яно што. Ну, не бачу ніякіх праблем. Хочаш быць прынцэсай? Арганізуем. Праўда! Ура! Ух ты! Я сапраўдная прынцэса! Лесік, пачакай, пабягу хуценька, усім пакажуся. Ваша высокасць, стойце. Што? Па-першае, я не Лесік, я ваш гувернёр. А па-другое, як гэта пабягу? Фі, прынцэсам належыць хадзіць павольна, як павам. Так. Забылася. Да таго ж, у вас няма часу на розныя глупствы. Вы павінны зараз жа пачынаць вывучаць правілы этыкету. Ну, якая лыжка для дэсерту? Забылася. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А якім прыборам трэба есці вустрац? Не ведаю. Ваша высокасць, як жа вы на прыёме будзеце? Давядзецца вывучыць усе правілы. Эх, ну добра. Ваша высокасць, паўтарайце за мной. Паварот, паварот. Рот, Так. паварот. Не, зноў спачатку. Ну колькі можна паўтараць? Пакуль не атрымаецца дасканала. Ваша высокасць, назовите столицу Англии. Англії. Няўжо прынцэсам і гэта трэба ведаць? Вядома. Вось запросіць вас англійская каралева, а вы не ведаеце, дзе гэта? Сорам! І яшчэ вам трэба вывучыць гісторыю, матэматыку, мову. А калі ж мне можна будзе з сябрамі гуляць? А пра гэта я раю вам забыць. Назаўсёды? Назаўсёды. Не хачу больш быць прынцэсай. Я звычайная. Так, самая звычайная Кася. Ура! І мне не трэба болей вучыць усе гэтыя правілы. Ну, іх ведаць нікому не пашкодзіць. Я іх вывучу калі-небудзь потым. А зараз давай лепей мультик глядзець. Добра, давай. Лесік, цяпер давай гуляць у жмуркі. Заплюшчвай вочы. А чаму гэта я? Давай лічыцца, каб усё было па справядлівасці. Ну, добра. 1, 2, 3, 4, 5. Хто каго ідзе шукаць? Хай лічылка нам падкажа, каму вочкі закрываць. А што я казала табе вадзіць? Чаму заўсёды мне? Такі твой лёс, Лесік. Лесік, злаві мяне, я тут. Зловлю. А мяне ўжо няма. А я тут. Лаві. Не бачу. Ой, гэта ты? Гэта ты? Штосьці некая вялікая ты стала? Лесік, ку-ку. Ку-ку. Прывітанне, Ваня. Ой, не магу. А я думаў, што гэта Кася. А я тут. І ўсё роўна, Ваня, калі я тебе злавіў, табе вадзіць. Я не супраць, толькі давай пазней. Чаму? Бо я прынёс лісты ад нашых гледачоў з адказамі на мультвіктарыну. Дык трэба ж іх прачытаць. А дагуляем пазней, добра? Добра! А віктарына па якім мультику была? Доктор Айбаліт, каварны план Бармалея. Памятаю. Мы тады з Ілёй пытанні задавалі. А колькі было пытанняў? Ажно 3. Ого! Няўжо ўсе дзеткі, што нам напісалі, адказалі правільна? На жаль, далёка не ўсе. А малюнкі ілюстрацыі ўсе даслалі? Гэта была абавязковая ўмова, каб атрымаць ад нас прыз. Таксама многія гэтага не зрабілі. Няўжо ў нас няма ні
Ніводнага пераможцы. Ёсць Кукса Карына з горада Гомеля. Ёй усяго 4 гады, але яна справілася з усімі нашымі заданнямі. Вось яе малюнак. І адказала яна на ўсе пытанні правільна. Якая ж ты малайчына, Карынка! Такая маленькая и такая разумная. Так, малайчынка, таму мы адпраўляем табе падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Чакай яго ў хуткім часе. А давайте нагадаем гледачам, якія пытанні былі ў мультвіктарыне. Давайте! Першае было такое. Колькі піратаў спусціліся на бераг з пірацкай шхуны. І які правільны адказ? Піратаў было 5. А другое пытанне было такім. Што было напісана на бутэльцы, якую Бармалей цішкам аддаў пірату падчас прадстаўлення? Правильный отказ – касторка. Криком кричит, надрывается, а злодей молчит, ухмыляется. И апошняе пытанне. Хто выклікаў доктора Айболіта по телефоне? Вядома, гэта быў бегемот. Алло, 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 это Ленинград? Срочно, срочно, доктора Айболита. Алло, алло. Слушаю вас. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей. Сябры, не сумуйте, что некоторым из вас не досталіся прызы. Проста трэба быць больш уважлівымі. Я Карына. І выконваць усе нашы заданні. Спадзяюся, у наступны раз пераможцамі стануць усе. Я ў гэтым упэўнены. Ну а зараз яшчэ адзін мультфільм. А цяпер прапаную пагуляць. Згода, а што? У пераблытаныя словы. Першае будзе для вас з Лесікам, а другое для нашых гледачоў. Добра, такія гульні я люблю. І я. Ну, Ваня, пачынай хутчэй. Вось слова, у якім пераблыталіся літары. Адгадайце, якое? Новісь. А гэта што яшчэ такое? Вось пра гэта і трэба даведацца. Сябры, можа, вы ўжо здагадаліся? Дык падказвайце. Кася, давай спачатку самі падумаем. Ну, добра, што прапануеш? Пераставіць літары. Напрыклад, памяняем месцамі Н і В. Давай паспрабуем. Атрымалася вонесь нейкая. Ну, можа, вы ўжо здагадаліся? Пакуль не, але нешта мне гэта вонесь нагадвае. Здаецца, я ведаю. Што? Калі цяпер памяняць месцамі літары Н і С, атрымаецца восемь. Правільна! Як хутка вы здагадаліся? Якія малайцы! Так, мы малайцы, асабліва я. Хвалько, я таксама здагадаўся. Ну не бухціце, а лепей паглядзіце, якое я слова зашыфраваў для нашых гледачоў. Акшол. Што гэта такое? А вось пра гэта нам і напішуць дзяўчынкі і хлопчыкі, калі адгадаюць маю загадку. Сябры, усе паспелі запісаць пераблытанае слова «акшол». І памятайце, адказ абавязкова павінен быць з малюнкам таго, што зашыфравана. Пісаць і дасылаць малюнкі нам можна па адрасах электронным добраранок.tv@gmail.com Ці па паштовым 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Мы чакаем! А зараз чарговы мультфільм. Глядзім! Ну вось і ўсё,
сябры, наша вясёлая праграма, на жаль, падышла да завяршэння. Шкада, вядома, што трэба развітвацца. Але ж мы хутка сустрэнемся. Так, з самага ранку у нашым добраранку! Не праспіце. Ваня, а цяпер у жмуркі і табе вадзіць.